Сябры, нагадаю, у гэту суботу, 12 красавіка, рэспубліканскі суботнік. Таму на сей раз у парку будуць усе фактычна арганізацыі нашай школы, музычная школа, завод, усе магазины. Будзе людна ў парке. Па-першае, трэба, каб былі беразінцы. Асабліва тыя, хто не паспеў, не змог яшчэ ў гэтым годзе адлічыцца. Гэта будзе адна з апошніх магчымасцей. Таму давайте навёрстваем наше правило 3 дня для Родины. В году, 3 дня в году для Родины. В 9 часов утра возле ДК Березинская. Там собираются все. Нават из Молодечна приедут люди автобусами. Нам дапамагаць будут маладзечанцы займацца парком нашим. И яшчэ нагадаю, на сей раз, на субботнику, мы не только прибираемся в парке, але мы уже рыхтуемся до наших работ по реконструкции, по обновлению парка. Таму гэта вельмі адметны будзе суботнік. До сустрэчы!